Александр Лукашенко называе мяжу Беларусі з Расіяй самай дзіўнай мяжой Еўропы. І пакуль у Менску здзіўляюцца, Масква ў аднабаковым парадку пачынае усталяванне паўнавартаснага памежнага кантролю. Здымачная група «Прасвета» наведала ўсходняе памежжа Беларусі, каб высветліць, чым там жывуць беларусы і расейцы і як на іх паўплывае стварэнне сапраўднай мяжы. Ігор Кулей і Зміцер Міцкевіч. Беларуска-расійскае памежжа – хіба што самы дэпрэсіўны рэгіён краіны. Ва ўсходніх раёнах Віцебскай і Магілёўскай абласцей нават па афіцыйнай статыстыцы сярэдні заробак не перавышае 600 рублёў. Па неафіцыйнай і 400 ўжо вялікія грошы, калі іншыя за месяц сезонных працаў у сельскай гаспадарцы атрымліваюць сотню. Дуброўна – адзін з класічных для гэтага рэгіёну раённых цэнтраў. За апошнія некалькі год тут зачынілі галоўнае прадпрыемства – маслазавод, а за ім і школу. Работы вообще практически никакой нету, и зарплаты очень низкие. И люди вынуждены просто искать работу в Российской Федерации, даже в Польше. Віцебская і Магілёўская вобласці лідыруюць у скарачэнні насельніцтва. За 20 год колькасць іх жыхароў зменшылася на 216 і 170 тысячаў чалавек адпаведна. Як быццам цэлы Магілёў знік. И это вынік не только низкой нараджальности, да унутранной миграции. Район занимается тем, что почти 30% людей уезжают за границу. Здесь нет возможности заработать. Из моих близких братьев двое уехал, назад уже точно не вернутся. И мне приходится зимой здесь находиться, а на лето ехать подрабатывать. Як і ў заходніх частках краіны, тут развіты гэтак званы турызм на закупы. Ну, ездят наши, да, ездят. Этим суральским поездом. Продукты покупают. Покупаем постоянно, можно сказать, просим, чтобы привозили нам. Одежду, обувь. Одеваемся, обуваемся и сами, и детей. На мясцовых рынках, куды ни глянь, убачыш товары альбо расійскай вытворчасці, альбо прывезеныя адтуль. Берут по деньгам, конечно. Белорусская не каждый возьмет, там дорого. Але памежны гандаль бывае не толькі легальным, з прылаўкамі, сертыфікатамі і падаткамі. У Воршы на вуліцы каля рынку гандляры збіраюцца стыхійна. У асноўным гэта пенсіянеры. Тавар з Расіі, рыба, кандытарскія вырабы, маянез, кава і гарбата. Есть с орехами сборка, есть мягких сборка. С орехами 4 рубля. С орехами 4 рубля. О, давай. Тут тоже российские, да? Да. Ёсць і больш глыбокі ўзровень ценевога гандлю. Па неафіцыйных звестках да 90% беларускага рынку кантрафактнага алкаголя сумнеўнай якасці займае прадукцыя расійскага паходжання. І толькі на акцызах Беларусь штогод губляе 250 мільёнаў даляраў. Люди покупают медицинский спирт в белых канистрах и по 5 литров, 10 привозят сюда в большом количестве. За одну поездку они могут там и 50, и 100 литров привезти, и работают на точку, все это торгуют. Ці мясцовая ўлада можа запрапанаваць нейкую альтэрнатыву? На жаль, не, бо толькі пагаршае сітуацыю. Па прыклад, хадзіць далёка не трэба. Наталья Стрэльченка летась спрабавала стварыць ферму, набыла будынак і 500 галоваў гусей. Але райвыканкам загадаў бізнес зачыніць. На пагрозу судзіцца чыноўнікі заявілі, што суд у іх пад поўным кантролем. Можем так сказать, банкрот. И, то есть, вот как бы думаем сейчас, и, то есть, раз мы уже с этим столкнулись, мы больше не хотим здесь не открывать никакой бизнес. Праз такое стаўленне мясцовай улады беларусы пачынаюць адкрываць бізнес у Расіі, ствараюць там працоўныя месцы і там жа плоцяць падаткі. Мы накіроўваемся на ўсход ад беларуска-расійскай мяжы. Поселок Красный – районный центр Смоленской области с насельніцтвом у 4,5 тысячи человек, у 1,5 разы меньше за белорусское Дуброўна. Здавалося б, что белорусам шукать у таких глухих закутках суседней краины? Только в одном поселку Красное, что находится в 18 километрах от мяжы с Беларусью, наши суайчыннікі маюць 2 прадпрыемствы. Вось гэта адно з іх. На жаль, у нас не атрымалася паразмаўляць з гаспадарамі, таму што на дадзены момант яны знаходзяцца ў Беларусі. Памежныя расійскія рэгіёны амаль люстэркавы адбітак беларускіх. Яны проста заваленыя таварамі родам з суседняй краіны. На Беларусь прыпадае больш за палову ўсяго харчовага імпарту Смаленскай вобласці. Крамы з рэкламай кшталту беларускае мяса і малако, беларуская касметыка, беларускі абутак праз кожныя некалькі сотняў метраў. Ношу и сыну покупаю.
И по качеству нравится? Нравится. Адметна, што кошт на беларускую мясную і малочную прадукцыю ў Расіі значна вышэйшы, чым у Беларусі. Аднак з прамысловымі таварамі наадварот. Беларуская прадукцыя каштуе ў Расіі танней, чым у самой Беларусі. Гэта можа тлумачыцца выкарыстаннем шэрых схемаў бартэрнага абмену, калі беларускія прадпрыемствы бяруць танную расійскую сыравіну і ў абход падаткаў адгружаюць расійскаму боку гатовы прадукт. Безумоўна, Расія вельмі добра інфармавана адносна рэальнага сацыяльна-эканамічнага становішча прымежных рэгіёнаў, адносна іхняй высокай залежнасці ад гандлёва-эканамічных зносінаў з суседнімі расійскімі тэрыторыямі, прычым не толькі легальнымі, але і нелегальнымі зносінамі. Я хочу нагадаць, што там вельмі вялікі поток кантрабанды ідзе в абодва бакі. Гэта, ў сваю чаргу, пры адсутнасці паўнавартаснай мяжы, стварае магчымасці для жыхароў памежных рэгіёнаў палепшыць сваё фінансавае становішча. У такіх умовах перспектывы ўсталявання нейкага мытнага кантролю успрымаюцца вельмі негатыўна. Да, это образование очереди, и опять будем стоять в колейках. Нам хватает Беларусь-Польша, а тут если еще Беларусь-Россия ведут, то, извините, это будет рейс занимать уже не 4-5 дней, а 7-8. Па меркаванні экспертаў, у першую чаргу ад любога павелічэння кантролю на мяжы страцяць менавіта жыхары Беларусі, частка з якіх можа проста апынуцца без крыніцаў існавання. Конечно, это будет плохо для людей, они реально, то есть если вот сейчас свободно, туда можно заехать и купить, то есть оптом даже продукцию, то если будет какой-то контроль, то это уже будет сложнее. Конечно, проблема для всех. Тым часам беларускія ўлады пакуль толькі дэкларуюць намер заняцца вырашэннем пытанняў памежных рэгіёнаў. Я баюся таго, што аднойчы беларускія ўлады прачнуцца і пабачаць, што мяжа ёсць 30% беспрацоўе фактычнае, ёсць галеча ў 17 прымежных рэгіёнах, а што рабіць ніхто не ведае. Сітуацыя ускладняецца і тым, што падтрымка беларускай улады ва ўсходніх рэгіёнах краіны зніжаецца настолькі ж імкліва, як падае ўзровень жыцця мясцовага насельніцтва. А ўплыў расійскай прапаганды ў беларускім інфармацыйнай полі даўно ўжо ні для каго не з'яўляецца сакрэтам. І гэты козыр у руках Расіі дзеючым беларускім уладам крыць няма чым.